20 у Беларусі ў эфіры «Аб'ектыў». З вами Юлія Лабанова. Вітаю сёння ў нашым выданні. Сакрэтная метадычка медыахолдынгу «Мінская праўда». Белпол даведаўся, як сталічныя прапагандысты арганізоўваюць працу. Любая тема, которую поднимают демократические СМИ, ими воспринимается как задача, которую необходимо перевернуть с ног на голову. Андрей Белавусаў, новый министр обороны России. Про что кажа ягонае прызначэнне? Это такая демонстрация того, что Россия будет вести войну, действительно не только против Украины, а вести войну ресурсов. Голосование крок за кроком. Координационная рада опубликовала инструкцию до выборов и список кандидатов. Хочешь начать влиять? Начни с координационного совета. Мы выберем своих представителей, которые будут защищать наши интересы за пределами страны и приближать демократические изменения в самой Беларуси. Інфармацыйная вайна рэжыму з беларускім народам і з міжнароднай дэмакратычнай супольнасцю вядзецца паводле метадычак, сцвярджае Белпол. Ініцыятыва апублічыла дакумент, паводле якога дзяржаўныя медыі маюць асвятляць праблемныя тэмы. Аднак наколькі дзейсная гэтая метадычка, разбіраемся ў наступным матэрыяле. Это не журналистика вовсе, а настоящая информационная война. Кризисные ситуации у информационной просторы Менской в области. Так называется документ, який опубликовала инициатива Белпол. Подрыхтовал методичку Менский облвыканкам разом с выданием «Минская правда». В самой же методичке пропагандистов расписаны алгоритмы действий по реагированию на неудобную для лукашистов информацию. Причем применяемые термины прямо свидетельствуют, что такая деятельность воспринимается сторонниками режима не как журналистика, а как, внимание, информационная операция. У кризисных ситуациях методичка прапановывае перахапіць ініцыятыву і выдаваць сваю версію нязручных для ўладаў падзеяў. Сярод разабраных прыкладаў гук выбуху ў калодзішчах. Прапагандысты палічылі інфармацыю небяспечную, бо незадоўга да таго сапраўды было пашкоджанне чыгункі. Таму адразу апублікавалі заспакаяльны афіцыйны каментар. Наладзілі супрацу з мясцовым тэлеграм-каналам. Далее пропагандисты пытаются доказать, что никаких взрывов нет. Берут интервью у местного жителя Владимира Ивановича, который ничего не слышал. Але выбух усё ж быў, і пра гэта пазней паведамілі. Лукашенковские военные проводили занятия по подрывному делу. То есть информация о звуках взрывов возле колодищей была правдивой. Но режимники все равно указывают в методичке о разоблачении фейка. Іншы варыянт дзеяння – перабіць фокус увагі на іншую інфармацыйную нагоду. Режим работает по алгоритму, который многоуровневый, хотя по большому счету достаточно примитивный в своем конечном исполнении. Все сводится к тому, что самое главное – это оболванить людей достаточно хитрым способом, чтобы показать неправду, максимально заретушировав при этом правду. Алгарытмы, апісаныя ў дакуменце, сапраўды дзейсныя ў крызісных сітуацыях, заўважае медыяэксперт Паўлюк Быкоўскі. Але для ўладаў фейкам робіцца не няправда, а тое, пра што яны не хочуць чуць. Ёсць прыкмета таго, што гэта метадычка для прапагандысцкай машыны, бо гаворка ідзе пра маніпуляцыю, пераключэнне ўвагі з непажаданай інфармацыі на нейкую іншую. Ёсць падыходы, дзе тлумачыцца, як ствараць тое, што мы называем белым шумам. То бок адцягваць увагу аўдыторыі рознымі версіямі, каб складана было разабрацца, што ж адбылося насамрэч. Працуюць на адцягванне ўвагі ад праблемы не толькі ўласна афіцыйныя медыі, але і нібыта незалежныя рэгіянальныя чаты, каналы і блогі. У дакуменце паведамляецца, што мноства з іх належаць рэдакцыі «Мінскай праўды» і, цытата, выкарыстоўваецца з ідэалагічнай мэтай. Апроч таго, при необходимости создания якобы массовых комментариев используется собственная ботаферма, зашифрованная под технический отдел. Представьте, у Минской области есть своя ботаферма. В областном управлении, которое должно заниматься проблемами людьми, есть целый отдел, который занимается накруткой комментариев негативных в отношении представителей демократического общества. але самі прапагандысты не выконваюць таго, што рэкамендуецца ў іхнай метадычцы, кажа медыяэксперт. Пра пэўныя падзеі яны проста не пішуць, хаця яны хвалююць людзей, а в метадычцы сказана, што пра іх пісаць трэба, проста трэба даваць сваю рамачку, сваё тлумачэнне, што адбылося. А пра пэўныя падзеі яны проста хлусяць, а метадычка не заклікае іх хлусіць, яна
заклікае іх переключаць увагу і гэтак далей. То бок метадычка зроблена больш разумна, чым тое, што мы назіраем на практыцы. Каб распазнаць лепш ці горш створаную прапаганду, трэба развіваць крытычнае мысленне, раіць эксперт. Але падкрэслівае, што калі ўвесь час глядзець дзяржаўнае тэлебачанне, то цалкам пазбавіцца ад уплыву прапаганды складана. Ірына Дарафейчук, Белсат. 3 дні на галасаванне праз мабільную праграму «Новая Беларусь» і ніякага адзінага рэестру звестак, сабраных у адным месцы. Каардынацыйная рада апублікавала інструкцыю да выбараў дэпутатаў беларускага протапарламенту 3-го склікання. Пры галасаванні ўся інфармацыя будзе абараняцца такім чынам, каб немагчыма было ідэнтыфікаваць персанальныя звесткі удзельнікаў. Мы решаем супер нетривиальную задачу, потому что мы пытаемся сделать то, чего в принципе в мире мало кто сделал. Вот провести полноценное голосование, инклюзивное, с участием людей внутри страны, снаружи страны. Мы используем платформу голосования на основе технологии блокчейн, которая, соответственно, хранит всю информацию децентрализованно. То есть у нас нет никакой единой базы данных, у нас нет никакой единой точки атаки, куда, соответственно, можно прийти и, не знаю, взломать, скачать, подкупить кого-то, кто эти данные может, соответственно, кому-то передать. Попросту такой точки нет. Это сегодня обеспечивается технологией. Выборы ў Каардынацыйную раду пройдуць з 25 до 27 траўня. З 12 выбарчых спісаў будуць абраныя 80 дэлегатаў. Напярэдадні выбараў 24 траўня ў пятніцу а 21 гадзіне Белсат зладзіць адмысловы выбарчы вечар у жывым эфіры. Прадстаўнікі ўсіх 12 выбарчых спісаў упершыню збяруцца на дэбаты ў адной студыі, прэзентуюць свае праграмы і адкажуць на пытанні гледачоў і вядоўцаў. Усяго некалькі секундаў пакаталася на атракцыёне і апынулася ў рэанімацыі. 11-гадовая дзяўчынка моцна пацярпела падчас наведвання парку забаваў у Лідзе. Міністэрства аховы здароўя ацэньвае стан школьніцы як стабільна цяжкі. Для дапамогі дактарам Лідскага раённага шпіталю санітарнай авіяцыі выклікалі 4 адмыслоўцаў, сярод якіх сківічна-тварны хірург рэспубліканскага ўзроўню. Здарэнне адбылося ўчора. Дзяўчынка разам з маці наведала перасоўны парк забаваў, які некалькі тыдняў таму прыехаў у Ліду. Школьніца захацела пракаціцца на экстрэмальным атракцыёне «Гэмер». Літаральна праз некалькі секундаў пасля запуску тэхнікі дзяўчынка ўпала з вышыні. Па выніках здарэння Лідскі раённы аддзел следчага камітэту распачаў крымінальную справу. Владимир Путин замяніў Сергея Шайгу спецыяльна для падтрымання зацяжной вайны ва ўкраіне. Пра гэта гаворыцца ў справаздачы Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны. Хто ён? Андрей Белавусаў, магчымы новы міністр абароны Расіі. Ці мяняюць коней на пераправе і як перастаноўкі ў эшалонах расійскай улады адаб'юцца на лініі фронту, раскажа Руслан Ігнатовіч. Здравствуйте, товарищи! Министр обороны России Сергей Шойгу отправлены ў адстаўку. Адпаведны указ подписал Владимир Путин 12 траўня. Вольное министерское кресло на Фрунзенской набережной у Москве может занять экономист Андрей Белавусов. Сергей Шойгу в последний год, то есть во второй год войны, сделался предметом очень жесткой публичной борьбы, в том числе и критики, и все помнят его конфликт с Пригожиным, который привел и к смерти Пригожина, и к довольно большим политическим последствиям для самого Владимира Путина. Так что это, возможно, главная сторона для Владимира Путина, который принимал это решение. Вядома, што магчымы пераемнік Сергея Шойгу Андрей Белавусаў таксама не служыў у войску. У медыях яго называлі куратарам эканамічнага блоку ва ўрадзе Расіі і прыхільнікам большага удзелу дзяржавы ў эканоміцы. Тэлеграм-канал Фарыдэйлі адзначае, што будучага міністра абароны Путін прыкмеціў каля 15 гадоў таму. Знаёмыя и былые подначаленные называют Белавусова одним из самых религийных чиновников у России. Это такая демонстрация того, что Россия будет вести войну, действительно не только против Украины, а вести войну ресурсов, в том числе и войну ресурсов со всем глобальным альянсом поддержки Украины. Так сказать, таков сигнал Путина в этих назначениях.
Такой жа думкі прытрымліваюцца і эксперты амерыканскага інстытуту вывучэння вайны. Паводле аналітыкаў, перастаноўкі сведчаць пра тое, што Пуцін робіць значныя крокі да мабілізацыі расійскай эканомікі і абаронна-прамысловай базы для падтрымання, цытата, зацяжной вайны ва ўкраіне. Але Белавусаву могуць перашкодзіць правесці неабходныя Пуціну рэформы, бо ў Міністэрстве абароны Расіі пануе унутрыкланавая барацьба, кажа вайсковы эксперт Александр Коваленко. Белоусов, который туда окунется в ближайшее время, он окажется действительно в довольно-таки враждебной среде, в которой, возможно, даже его какие-то навыки экономиста могли бы и пригодиться, но вряд ли он сможет очень быстро достигать каких-то результативных успехов. Ужо сёння на слуханнях у Савеце Федэрацыі Андрэй Белавусаў заявіў, што хоча змагацца з залішняю бюракратыяй у расійскім войску і ускосна прагаварыўся пра колькасць параненых на вайне ва ўкраіне. Это касается особенно медицинского обслуживания. Я считаю, абсолютно непорядок, когда участников СВО, которые приезжают в отпуск, гоняют из гражданских медицинских учреждений, отправляют в госпитали, которые часто просто переполнены. Этот вопрос надо решать. Што да Шайгу, то без працы Пуцін яго не пакінуў. Расійскія прапагандысцкія СМІ сцвярджаюць, што нарадзінец Тувы пасля 12 гадоў у Мінабароны зойме пасаду сакратара Рады бяспекі Расіі. Папярэдні ж сакратар Мікалай Патрушаў звольнены, цытата, у сувязі з пераходам на іншую працу. У Патрушева расширяются возможности по влиянию. Он не упускает рычаги управления тех структур, которые он оставляет после себя. Поэтому здесь даже уход Патрушева – это больше расширение возможностей для него, а не столько как ограничивание его ареала влияния. Расійскія прапагандысцкія медыа прадракаюць Патрушеву пасаду кіраўніка адміністрацыі Пуціна. Руслан Игнатович, Белсат. Экс-міністр нацыянальнай эканомікі Казахстана Куандык Бишимбаев сёння пачуў свой вырак 24 гады пазбаўлення волі. Такі тэрмін ён атрымаў за забойства сваёй жонкі Салтанат Нукінавай. Суд апынуўся ў цэнтры ўвагі грамадскасці пасля таго, як на ім прадэманстравалі шакуючыя відэа здзекаў з жанчыны. Па версіі следства, Бишимбаев збіваў жанчыну цягам 8 гадзін, пасля чаго яна памерла. Асноўны матыў – рэўнасць. Бишимбаев не пагадзіўся з абвінавачваннем у забойстве з асаблівай жорсткасцю, але ў выніку прызнаў датычнасць да смерці жонкі. Што яшчэ адбываецца ў свеце ў нашым дайджэсце? Расійскія войскі працягваюць наступ у Харкаўскай вобласці Украіны. Мінабароны Расіі рапартуе, за апошнія сотні ўдалося ўсталяваць кантроль над 6 памежнымі паселішчамі. Паводле ж украінскага генштабу, у паселішчах, што былі ў так званай шэрай зоне, працягваюцца баі. Тактика так называемых тысячи порезов, то есть одновременные удары по нескольким направлениям. Харьков не последняя зона эскалации. По всей видимости, будет и Сумская область. Цель данных операций – это отвлечь внимание Генштаба Вооруженных сил Украины от основного направления удара – Донецкая область. З гораду Баўчанску, які апынуўся ў эпіцэнтры баявых дзеянняў, украінскі бок плануе сёння эвакуяваць усіх жыхароў. Паводле Інстытуту вывучэння вайны, нягледзячы на тактычныя поспехі, расейцы не здольныя атачыць Харкаў, але могуць паспрабаваць наблізіцца да гораду на адлегласць паражэння яго ствольнай артылерыяй. Юрыдычны камітэт парламенту Грузіі узгадніў у трэцім чытанні скандальны законапраект аб замежным уплыве. Пратэстоўцы супраць прыняцця гэтага закону блакавалі праход у парламент. Я хочу, каб Грузія была ў Еўропе. Я не хочу прачынацца ў Расіі. І я сапраўды спадзяюся, што ў нашага пакалення будзе светлая будучыня. Супраць пратэстоўцаў быў кінуты спецназ. Паліцыя ўжыла спецсродкі, дубінкі, слезацечны газ і вадамёты. Ёсць збітыя, некалькі дзясяткаў затрыманыя. У сваю чаргу страйк супраць законапраекту распачалі сёння студэнты грузінскіх ВНУ, некаторыя з навучальных установаў закрытыя. Заўтра праект скандальнага закону маюць вынесці на фінальнае галасаванне ў грузінскім парламенце. Прэзідэнтка краіны Саламе Зурбішвілі збіраецца накласці на яго вета.
У Літве будзе другі тур прэзідэнцкіх выбараў. Ён пройдзе 26 траўня. Па выніках нядзельнага галасавання ў яго выйшлі дзейны прэзідэнт краіны Гітанас Наўседа і прэм'ер-міністрка Інгрыда Шыманіце. У першым туры яны набралі каля 45 і 20% адпаведна. Я гатовы прыкласці ўсе намаганні для перамогі ў другім туры і думаю, што мне гэта удасца. Я просто буду спадзявацца на мудрасць народу, на веру людзей у тое, што я кажу. І тыя, каму гэта падасца прымальным, проста выберуць мяне ў другім туры. У перадвыбарчых праграмах абаіх кандыдатаў акцэнт на нацыянальную бяспеку і сацыяльныя пытанні. Польшча выдаткуе на мадэрнізацыю агароджы на мяжы з Беларусю 350 мільёнаў еўраў. Паводле польскага намесніка міністра абароны ўмацаванні збіраюцца зрабіць, цытата, непераадольным. Галоўнае прызначэнне спынення нерэгулярных мігрантаў. Памежная ахова Польшчы заяўляе, толькі 10 траўня штурмаваць мяжу з боку Беларусі спрабавалі адразу 140 чалавек. Як адказ на міжнародную абстаноўку на польска-беларускай мяжы могуць з'явіцца і вайсковыя ўмацаванні, у тым ліку бункеры і супрацьтанкавыя равы. Адпаведны план распрацавала Мінабароны Польшчы. У расійскім Белгарадзе 15 асобаў, сярод іх дзеці, загінулі. 19 пацярпелі ў выніку абрушэння часткі жылога шматпавярховага дому. Дом абрынуўся напярэдадні ад выбуху. Сёння на месцы здарэння завяршыўся разбор завалаў. Паводле расійскага Мінабароны абрушэнне адбылося ў выніку трапляння ў будынак элементаў збітай над горадам украінскай ракеты .У. Украінскі бок не каментуе. Некаторыя ж вайсковыя эксперты, прааналізаваўшы характар выбуху, указваюць, на дом у Белгарадзе магла пазаштатна ўпасці фугасная авіяцыйная бомба з расійскага самалёта. ФАБ – магутная каргаваная бомба вагою ад 500 да 1500 кілаграмаў, якую цяпер масава выкарыстоўваюць расейцы ва ўкраіне. Фестываль ваяроў самураяў прайшоў у прыгарадзе Токіа. Каля 500 удзельнікаў маршавалі па горадзе ў даспехах, традыцыйных шлемах кабуто і з катанамі ў руках. Затым у гонар знакамітага военачальніка 16 стагоддзя Ходзё адбылася рэканструкцыя бітвы. Светлана Тихановская теперь с визитом у Бельгии. У Антверпене белорусская делегация провела шэраг сустрэчаў з міністрамі культуры краінаў Еўразвязу. Мэта перамоваў – заручыцца падтрыманнем беларускай культуры з боку краінаў Еўразвязу. Наша делегация привезла ў Бельгію выключны падарунак. Гэта карціна Алеся Пушкіна «Беларускае сонца». Твор будзе часткай экспазіцыі музею сучаснага мастацтва ў Антверпене. Гэта вельмі важная гістарычная сустрэча. Упершыню Беларусь прадстаўлена на такой прадстаўнічай панелі, прысвечанай толькі еўрапейскай культуры. І гэта яшчэ раз паказвае тое, што Беларусь належыць да Еўропы, што гэта наш шлях назад дадому. У Беларусі стала менш абортаў, але нараджаць нашыя жанчыны таксама не спяшаюцца. Дадзеныя Белстату паказваюць, як сучасныя беларускі будуюць асабістае жыццё і кар'еру. Са статыстыкай азнаёмілася Кацярына Гардзеева. Пазней бяруць шлюб, радзей наважваюцца на аборты і шмат працуюць. Так, паводле Белстату выглядае партрэт сучаснай беларускі. Акурат жаночымі рукамі робіцца асноўны ўнёсак у эканоміку краіны. Паводле інфармацыі ведомства, 63% жанчын ва ўзросце ад 14 да 74 гадоў маюць сталую працу. Больш за палову ад гэтай колькасці яшчэ і дадатковыя падпрацоўкі. Гэта на самой справе, краіна выключэння, бо у большасці, канешне, працаўнікі гэта хутчэй мужчыны. Але ў Беларусі вось менавіта сярод працоўных жанчын нават болей, чым мужчын. Часцей за ўсё беларускі працуюць у сферах аховы здароўя, адукацыі і фінансаў. Белстат рапартуе, што ў гэтых галінах жанчыны займаюць кожную другую кіроўную пасаду. Але ў рэчаіснасці справа выглядае інакш. Нават у гэтых традыцыйна жаночых галінах беларускі дарастаюць толькі да кіраўнікоў сярэдняга звяна. Вышэйшыя пасады па-ранейшаму займаюць мужчыны. Ёсць нюанс і з заробкамі. Белстат усё ж таки прызнаецца, што ў нас існуе гендер-гэп.
Гэта розніца паміж сярэднімі зарплатамі жанчын і мужчын у адной сферы. І ён, на жаль, у нас нават афіцыйны вельмі высокі, гэта 28%. І гэтая лічба, яна прыкладна, вось колькі ён замяраецца, там можа 15 гадоў, вось ён прыкладна такі ёсць, і ён не змяншаецца. Зазірнуў Белстат і ў прыватнае жыццё. У краіне назіраецца тренд на пазнейшыя шлюбы. Наражаць дзяцей жанчыны таксама не імкнуцца. Нараджальнасць у краіне цягам 10 гадоў скарацілася амаль удвая. Не мяняюць сітуацыі нават і льготныя крэдыты на жытло, што прапануе дзяржава. Сёння атрымаць яго можа маладая сям'я з 2 дзецьмі. Бясплатная кватэра можа дастацца сем'ям, якія выхоўваюць больш за 3 дзяцей. Дети требуют значительных инвестиций, как материальных, так и временных. И никакие льготные кредиты, никакие меры государственной поддержки, в общем, не способны ни в одной стране это возместить в полной мере. Пры гэтым змяншаецца колькасць беларусак, якія спыняюць цяжарнасць. Колькасць паронаў цягам апошніх 10 гадоў упала амаль удвая. Тыя ж, хто ідзе на такі крок, робіць гэта праз недахоп грошай на выхаванне будучага дзіцяці. Сведчаць звесткі прадстаўніцтва ААН у Беларусі. Апрача таго, паводле ААН, сённяшнія беларускі не хочуць ахвяраваць кар'еру дзеля мацярынства. Женщины вынуждены задумываться, о том, что значит, 3 года – это не только свободное время для ухода за ребенком, но еще и потеря страхового стажа. Мир более динамичен, чем тот, который был 20 лет назад. Знания устаревают намного быстрее. Естественно, 3 года вне рынка труда – это уже потеря компетенций. Адзінае застаецца без зменаў. Беларускі па-ранейшаму жывуць адчувальна даўжэй за мужчынаў. Розніца ў працягласці жыцця складае больш за 10 гадоў. Кацярына Гардзеева, Белсат. Даражэюць садавіна, гародніна, тэлевізары, лекі і медпаслугі. У красавіку адбылося чарговае павелічэнне цэнаў, паведамляе Белстат. Больш за ўсё дадала ў кошце гародніна амаль 4,5%, але ёсць дадзеныя і пра змяншэнне цэнаў. Амаль на 1% патаннелі паслугі міжнароднага турызму. У гадавым выражэнні інфляцыя ў Беларусі перавысіла 5,5%. Гэта калі параўноўваць кошты красавіка сёлета з красавіком мінулага году. Харчаванне за год стала даражэй больш чым на 6%, таксама падаражэлі паслугі і кошты на нехарчовыя тавары. Летась Лукашенко зацвердзіў важнейшыя прагнозныя параметры развіцця. Згодна ім у сёлета інфляцыя павінна быць менш за 6%. Але калі цяперашняя тэндэнцыя па росце цэнаў працягнуцца, можна чакаць гадавы рост амаль на 8%. Заўтра беларусы адзначаюць радаўніцу, дзень памінання памерлых. У гэты дзень людзі традыцыйна наведваюць могілкі, упрыгожваюць магілы кветкамі, запальваюць свечы і прыносяць розныя пачастункі. Пра значэнне гэтага свята для беларусаў ды яго асаблівасці раскажа Андрэй Сульжыц. Згадаць памерлых продкаў ды наведаць могілкі. Даўняя традыцыя ўшанавання, якой беларусы трымаюцца сотні гадоў. Мы хрысціяне, мы верым у тое, што ў Бога няма памерлых, у яго ўсе жывыя. І вось мы ўсе разам адсвяткавалі Вялікдзень, і разам з намі няма тых людзей, хто ўжо памёр, хто сышоў менавіта з нашага свету. І мы нясем гэту велікодную радасць на могілкі да нашых блізкіх, да таго, каго разам з намі ўжо няма. На радаўніцу звычайна прыбіраюць магілы, прыносяць нябожчыкам велікодныя яйкі. Часам памінанне ператвараецца ў застолле з алкаголем проста на могілках, чаго царква не ўхваляе. Гэта дахрысціянская традыцыя, таму што лічыцца, што з памерлымі трэба раздзяліць велікодны стол. І ўласна, акрамя таго, каб раздзяліць ежу, таксама звычайна людзі змяняюць тэкстыль на надмагіллях, то бок стужкі, фартушкі, рушнікі, дзе як прынята. Гэта што да рытуалаў, але радаўніца для нашых продкаў мела і глыбокае сімвалічнае значэнне. Гэта пачатак сельскагаспадарчага году. Суадносна трэба сваіх памерлых продкаў папрасіць ад дабрабыцця ў новым аграрным коле. І власна, як усе памінанні продкаў падчас году, яны адбываліся звычайна у суботу, пятніцу перад вялікімі гадавымі святамі. Пасля 2020 года тысячы беларусаў вымушана пакінулі радзіму і цяпер не могуць наведаць памерлых крэўных. Святар, аднак, заклікае не смуціцца.
Гэта ж не ёсць самае галоўнае менавіта прыйсці на могілку, напрыклад, да свайго памерлага там дзядулі ці бабулі. Самае галоўнае пра яго ці яе памятаваць, маліцца за яго ці яе і рабіць добрыя ўчынкі у памяць пра гэтага чалавека. Гэта самае лепшае увогуле, што можам рабіць за памерлых. Калі няма магчымасці самастойна прыехаць і прыбраць магілу, такую паслугу можна замовіць дыстанцыйна. Кошт пачынаецца прыблізна ад 75 рублёў. Паведамілі нам у рытуальным агенцтве, куды мы патэлефанавалі пад выглядам кліентаў. Але аплаціць з-за мяжы можа быць складана. Из Польши не оплатите, оплату не сможете привести. Только если у вас есть российская карта или белорусская карта банка, Беларусьбанк или Сбербанк России, как там карты называются, только по этой карте оплатить сможете. А там евро или доллары вы не оплатите из-за границы в связи с санкциями. Или чтобы кто-то, кто живет в Беларуси, оплатил за вас. Каб усе ахвочыя маглі наведаць памерлых продкаў, мясцовыя ўлады ў Беларусі ладзяць дадатковыя аўтобусныя рэйсы, а ў Петрыкаўскім раёне нават запусцілі паром да могілак на другім беразе Прыпяці. Андрей Сульжыц, Белсат. Якіх інструкцыяў пратрымліваюцца ў медыахолдынгу «Мінская праўда»? Пра метадычку, доступ да якой атрымаў Белпол, пагаворым у студыі Белсат адразу пасля прагнозу надвор'я. Для прагляду нас у Ютубе праходзьце на трансляцыю жывога эфіру. Да сустрэчы. Працягніце інфармацыйны вечар на Белсаце са студыяй Белсат. Аператыўныя каментары, аналітыка і самыя цікавыя госці. Калі вы глядзіце Белсат на платформе YouTube, адразу пасля аб'ектыву пераходзьце на нашу сталую спасылку «Жывы эфір». Дзеля гэтага на канале Белсат Ньюс адкрыйце ўкладку «Ужывую» або ўпішыце ў пошуку «Белсат Жывы эфір» і працягвайце атрымліваць апошнюю інфармацыю пра падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Чакаем вас у студыі Белсат.